Ну что? Так, сябры, вітаю. Рэшце я сябе вижу на экране свайго смартфона. Калі ласка, паведамце, як бачыце мяне вы, як вы мяне чуеце. Таму што штосьці моя прога OBS студыё сёння закапрызнічала і пачала выдаваць галы. Прыйшлося заново настройваць, таму мы пачалі на 9 хвілін пазней, чым мусім. Так, я сам сябе чую. Добра. Так, я мяркую, што ўсё добра. 5 чалавек нас глядзяць. Цудоўна. Скажыце, калі ласка, ці дастаткова святла, ці можа кантрасту бавіць, бо я тут у сябе на экранчыку недастаткова добра бачу, што чаго трэба дадаць, чаго ўбавіць. Як вам са святлом? Асвятленне можа лепей так зрабіць. Мне чамусь так болей падабаецца. Вось. І напішыце, як вам дзве гэтыя чорныя столбікі злева і справа, таму што зноў жа такія нюансы камеры, што яна чамусь не хоча браць тое разрозненне, якое мне патрэбна. Вось, ці вам нармальна, ці расцягнуць, але тады я буду набліжаны больш. Ну, мне это так не вельмі зручна з пункту гледжання антуражу. Так, пішуць гуд добра, бачна і ўсё астатняе. Цудоўна, сябры, ну тады не будзем хадзіць вакол да наўкол. Значыцца, наш сённяшні план. Спачатку я раскажу вам, як звычайна, пра навіны, якія вы маглі прапусціць. Мы пройдземся і па дронах, як звычайна праманіторым сітуацыю ў Іране. Пасля перайдзем да асноўнага блоку. Гэта вайскова-палітычная сітуацыя у Беларусі і за яе межамі паблізу, у нашым рэгіёне. Вось, што адбываецца, да чаго гэтыя рэзкія заявы Зеленскага, да чаго гэтыя выпрабаванні вучэнні з імітацыяй выпрабавання ядзернай зброі. Разбярэмся, да чаго гэта і што нам у сувязі з гэтым рабіць. Ну, як звычайна, у прамежку між гэтымі блокамі я буду зачытваць вашыя паведамленні з чаціка, таму, калі ласка, рыхтуйце вашыя пытанні, будзем адказваць, будзем разважаць. Ну што, паехалі. Значыцца, навіны. Агенцтва Bloomberg паведаміла, што Цэнтрабанк РФ распрадае золатавалютныя рэзервы. З пачатку года Банк Расіі прадаў амаль 28 тонн золата, прыкладна на 4,3 мільярда долараў. Гэта найбуйнейшае скарачэнне залатога запасу з 2002 году. І на 1 траўня рэзервы РФ, залатавалютныя рэзервы, знізіліся да мінімальнага значэння з 2022 года. Просто добрая навіна вам для пачатку. Пуцін уже 196 дзён не ездзіць па рэгіёнах Расіі. Адзначаюць, што такой доўгай паўзы ў яго не было нават падчас пандэміі ковіда. Ён большасць мерапрыемстваў праводзіць альбо ў Крамлі, альбо ў сваіх іншых рэзідэнцыях. Гэта, як лічаць аналітыкі, звязана можа быць з страхам перад мажлівай змовай альбо з боязю украінскіх БПЛА. У межах форуму глобальнай бяспекі Глобсек форум у Празе Святлана Ціхановская узяла ўдзел у сесіі ўтрымання ліній дэмакратычнай устойлівасці, якая была прысвечана выклікам, з якімі сутыкаецца дэмакратыя. Дарэчы, калі можаце заўважыць, я таксама шмат кантэнту і стрымаў раблю менавіта на гэтую самую тэму. Гэта выклікі, з якімі сутыкаецца дэмакратыя. Значыцца, беларуская лідарка падзялілася беларускім досведам таго, што адбываецца, калі дзяржаўныя інстытуты церпяць крах. Далей цытата. Калі з'явіўся ковід, нашы інстытуты ўлады не працавалі, каб дапамагчы людзям, а простыя людзі самаарганізаваліся, каб падтрымаць адзін аднаго. Калі пачалася перадвыбарная кампанія, беларусы ізноў самаарганізаваліся. Людзі, сродкі масавай інфармацыі, арганізацыі грамадзянскай супольнасці, прадпрыемствы. Вось чаму я заўсёды кажу, што ў першую чаргу мы павінны інвеставаць у людзей, у іх адукацыю, каб яны разумелі сваю адказнасць. Вось гэтыя словы, насамрэч, вельмі пераклікаюцца з усім тым, што часта паўтараю я, што галоўны наш капітал – гэта мы самі. І акрамя нас, у нас нікога больш няма. Таму трэба берагчы давер і сацыяльныя сувязі. Сваркі, канфлікты, ўзаемнае абвінавачванне – гэта ўсё марнатраўства нашага сацыяльнага капіталу. Дыскрэдытацыя, давер, падазронасць – гэта тая іржа,
якая разбурае нашу супольнасць. Таму, сябры, інвестуйце адзін у аднаго і мацуйце гарызантальныя сувязі. Казахстан запусціў працэс прымусовага спагнання з Газпрама 1,4, карацей, 1 мільярд 400 мільёнаў долараў на карысць Нафтагаз Украіна. Гэта першае, падкрэслю, першае судовае рашэнне у замежжы аб дазволу на прымусовае выкананне рашэння супраць Газпрама на тэрыторыі іншай дзяржавы. Як паведаміў прадстаўнік Нафтагаза, рашэнне суда ў Казахстане гэта яшчэ адзін практычны вынік у працэсе спагнання сродкаў з Газпрама. Мы паслядоўна рухаемся наперад і працуем над выкананнем арбітражнага рашэння ў розных юрысдыкцыях. Дзякуй камандзе Нафтагаза за гэты вынік, Сергей Карэцкі сказаў. А сутнасць там канфлікта была ў тым, што Газпрам не аплаціў Нафтагазу ў поўным аб'ёме тыя паслугі транзітныя, якія выконваў гэты сам Нафтагаз украінскі. Паслугі складаліся ў транзіце расійскай нафты праз спачатку нафтаправод адзін, потым другі. Ось праз суджу менавіта. Тым самым у поўным аб'ёме яны аплочаныя не былі, гэтыя транзітныя паслугі, і Газпрам парушыў свае абавязальніцтвы. І ў чэрвені 25 года швейцарскі арбітраж абавязаў Газпрам выплаціць доўг, працэнты і выдаткі. Суд Швейцарыі пацвердзіў гэтае рашэнне, і ў студзені 2026 Нафтагаз пачаў ужо міжнароднае спагнанне актываў Газпрама, у тым ліку і ў Казахстане, як бачыце. Аб чым гэта гаворыць нам? Як толькі хтосьці заслабляецца, адбываецца заслабленне пэўнага палітычнага суб'екта, у дадзеным выпадку РФ, то яго адразу пачынаюць кусаць. Кусаць з усіх бакоў. Я думаю, вы згадзіцеся, што яшчэ 6 год таму такое было б немажліва, тым больш Казахстан, які ўвесь час імкнуўся трымацца нейтральнасці і нават падгуліваў з Расіяй у розныя дыпламатычныя і эканамічныя гульні, усведамляючы сваю пэўную залежнасць ад Расіі, то бок у іх была такая тактыка не злаваць дзеда. То зараз, самі разумееце, гэта рашэнне палітычнае. Яно, то бок, прымалася відавочна не арбітражным судом Казахстана, яно прымалася там на палітычным узроўні, бо Казахстан гэта аўтакратыя. Яшчэ такая цікавая навіна. Па буйным участку федэральнай трасы федэральнай трасы ў некалькі соцень кіламетраў, траса Р-280 Новороссія, як ее ў Расіі называюць, увялі абмежаванне руху грузавога аўтатранспарту, акрамя вайсковага. Вось гэтае фота. Вось гэтая траса, бачыце, не на ўсёй на ёй, а на некалькіх участках было введзена абмежаванне руху ўсяго грузавога транспарта, толькі дазволена рухацца вайсковаму транспарту. Для чаго гэта было зроблена? Рэч у тым, што гэтая транспартная артэрыя, яна рэгулярна выдалбваецца украінскімі БПЛА, і адпаведна гэта прыводзіць да таго, што там робіцца вельмі небяспечна рухацца. І каб знізіць гэтую небяспеку, вайсковаму транспарту трэба паскарацца, гнаць такі кіламетраж, які яны не могуць гнаць, калі там яшчэ да халеру грамадзянскага транспарта. Таму для таго, каб яны маглі паскорыць хуткасць руху па гэтай трасе, быў забаронены рух любога іншага грузавога транспарта, акрамя вайсковага. Што тут скажаш? СВО идет по плану. У пятніцу праваахоўныя органы Літвы прадставілі дадатковую інфармацыю пра аперацыю, якую яны праводзілі сумесна літоўская паліцыя і пракуратура, генеральная пракуратура. Намеснік генкамісара паліцыі Літвы Марыус Драудвіла, Марыус Драудвіла на прэс-канферэнцыі паведаміў, што аперацыя звязаная з кантрабандай цыгарэт з выкарыстаннем метэаралагічных паветраных шароў. І вось што самае цікавае, на гэтым тыдні агулам былі затрыманы 27 чалавек, з якіх амаль палова,
13. Гэта супрацоўнікі паліцыі і службы аховы дзяржаўнай мяжы. Мне падаецца, гэта паказвае маштаб праблемы, колькі ў літоўскіх органах улады карупцыянераў, якія за дадатковыя грошы гатовыя здзейсніць не проста службовае злачынства, а амаль што спецца з прадстаўнікамі замежных спецслужб. Бо вы ўсе разумееце, што гэты запуск шароў гэта не проста нейкі крымінал, гэта крымінал з беларускага боку з удзелам КДБ. То бок фактычна гэта супрацоўнікі літоўскай памежнай службы і паліцыі прымалі ўдзел у гібрыдных аперацыях Крамля і беларускага рэжыму. Гэта, конечно, не лепшым чынам характарызуе літоўскую дзяржсістэму. І трэба прызнаць, што Літва ў апошні час пачала болей увагі ўдзяляць нацыянальнай бяспецы, але вось такія навіны паказваюць, што гэтага ўсё роўна недастаткова. Наступнае гэта Іран. Нічога такога звышнатуральнага не адбылося, але цікава тое, што аднавіліся пратэсты на гэтым тыдню. Значыць, пачнем з навіны, якая ў мяне асабіста выклікала гішпанскі сорам. Гішпанія дазволіла масавае мерапрыемства, пікет у Мадрыдзе, здаецца, калі не памыляюся, з удзелам спевакоў афіцыёзных ад Ісламскай рэспублікі, ад квір, ад тэакратычнага рэжыму, з ухваленнем палітыкі Ісламскай рэспублікі. То бок, яшчэ раз падкрэслю, у іх у цэнтры Мадрыда адбыўся мітынг прыхільнікаў квір забітага аяталы Хамейні, дзе іранскі афіцыёзны спевак пеў «Дзякуй, Гішпанія». Карацей, я не ведаю, як гэта назваць. Канешне, вельмі прыкра. Як бачыце, аўтакратычныя рэжымы вельмі любяць карыстацца свабодай слова для прасоўвання сваіх наратываў якраз такі. Але пытанне, што думае сабе гішпанскі ўрад. Нагадаю, дарэчы, якраз недавно был у мяне пост, дзе на 9 траўня ватнікі напалі на украінскую дэманстрацыю. Сярод гэтых ватнікаў, па-моему, Барселоне, так, Барселоне гэта было. Сярод гэтых ватнікаў была нават жанчына з чырвона-зялёным сцягам. І нармальна ўсе гэтыя персанажы сябе адчуваюць у Гішпаніі. Чаму? Таму што там ва ўрадзе сацыялісты, левыя, а сучасныя левыя, як я ўжо неаднаразова зноў жа казаў, ператварыліся проста ў супрацьлегласць саміх сябе. Вось, ва ўрадзе сацыяліст, там і яшчэ старшыня сацыялістычнага інтэрнацыяналу. Вось гэта прыводзіць да такіх вось рэчаў, што пры тым, што цікава, левыя самі пастулююць абарону правоў жанчын, абарону правоў ЛГБТ, а жанчын трымаюць у паўчалавечым стане літаральна ў Іране, не лічаць за паўнавартасную асобу, а ЛГБТ людзей папросту вынішчаюць. І вось яны таксама абсалютна нічога не ёкае ў сэрцы у гэтага левага ўраду. Яны дазваляюць мітынгі, якія праслаўляюць ісламісцкі рэжым у сваіх гарадах. Што тут скажаш? У самім Іране, значыцца, працягваюць караць смерцю людзей. Я чытаю перыядычна паведамленні, якія прыходзяць з спасылкай на іранскі спадарожнікавы канал. Гэта вельмі цяжка, вельмі прыкра чытаць. Абсалютная большасць тых, каго караюць смерцю, гэта маладыя людзі, і караюць пераважна па абвінавачанню ў шпіянажы. Тое, што пад шпіянаж можна падпісаць, пад шпіянаж на карысць Ізраіля, ЗША можна падпісаць усё, што заўгодна, вы самі цудоўна разумееце. Значыцца, была цікавая інфармацыя ад New York Times, што ізначальны першапачатковы план Ізраіля і ЗША палягаў у тым, каб вызваліць Махмуда Ахмадзінежада, які знаходзіўся пад хатнім арыштам. Калі хто не памятае, гэта адзін з мінулых прэзідэнтаў Ірана, які, дарэчы, лічыцца крайне антыамерыканскім, антыізраільскім. Ён пачаў крытыкаваць ужо сённяшнія улады Ізраіля, але не за іхнюю мяккасць, вядома, а
за карупцыю, за адступленне ад ідэалаў. І яго пасадзілі пад хатні арышт. І вось яны хацелі знішчыць, яны маю на ўвазе Ізраіль, ЗША, ягоную ахову і яго самога вывесці ў будучыя лідары Ірана, з якім можна было б дамовіцца. Ну, але штосьці пайшло не так, і гэта ў іх не атрымалася, і дзе зараз гэты Махмуд Ахмадзінежад невядома, штосьці мне падаецца, што ў жывых яго ўжо няма. Яшчэ такая цікавая навіна. Маджтаба Хамейні падпісаў загад, то бок гэта не проста нейкае выказванне для СМІ, а менавіта загад законны, які забараняе вывозіць уран з краіны. Што там з імі надамаўляецца Трамп пасля гэтага, я не ведаю. Ну, агулам, вы бачыце, я стараюся іранскія навіны браць толькі па фактах, таму што стала ўжо тэндэнцыя, што на адзін дзень 5-10 супярэчлівых заяваў. Асабліва ад Трампа. Я чамусь ужо ўпэўнены на сёння, што гэта ягоная свядомая палітыка, это не то, што ён такі дурань, не ведае, што вярзе. Я думаю, свядома вот это вот заспамлівает інфармацыйную прастору супярэчлівай інфой, каб ніхто не ведаў, што яго на розуме насамрэч. И увесь час приходит поведомление, что все, я уже готов ударить по Ирану. А потом, ну нет, мы уже вот завтра заключаем мир. А апошняя вот литерально читал, что пакистанцы уже сказали, все, уже мир стопудово, все будет класс. И тут Маджтаба Хамейні пишет, что мы не будем вывозить уран. Ну так сенсу тады было пачынаць. Таму я гляжу, стараюся толькі на факты, вось гэта законы, гэта дзеянні. Зноў жа была інфа, што праводзілі вучэнні супрацьпаветранай абароны ў Іране, дзе падчас якіх загінула некалькі чалавек мірных жыхароў. Ну і яшчэ цікава, што ў Іране лакальна адбываюцца пратэсты, менавіта пратэсты школьнікаў. Глядзім відэо. Вось, а яны патрабуюць перавесці іх на онлайн-абучэнне. А онлайн-навучанне, як я разумею, немажлівае ад таго, што інтэрнэту няма ў краіне. Дагэтуль там усе сядзяць без інтэрнэта, то бок яго выдаюць толькі людзям, якія лаяльныя рэжыму, гэта журналісты, прапагандысты, дзяржслужачыя. Ну і ёсць нават інфа, што квіраўцы даюць доступ у інтэрнэт за хабар. Ось. А так яны вельмі жорстка палююць на старлінкі, вельмі жорстка, ажно да забівання да смерці таго, у каго гэтыя старлінкі находзяць у доме. Карацей, все там вельмі прыкра у гэтай сітуацыі. Так, ну, асноўныя навіны мы прабегліся такія, невыразныя, не хайповыя. І зараз, мусіць, будзем пераходзіць да асноўнага блоку. Гэта збіраць, што там за дроны ляцелі на гэтым тыдні, і куды яны ляцелі, і чые яны. І увогуле военно-палітычная абстаноўка, выказванне Зеленскага, вучэнні і гэтак далей. Ну і будзем глядзець, што ў нас у чаціку. Так, Оля піша, што добра бачыць, Black White Cat. Які сэнс малюнка на цішотке? Можа таемны? А, ну вы проста цалкам не бачыце. Вось. Альфа-мейл. Паясненне трэба яшчэ ці не? Так, нас глядзіць на сённяшні момант, на дадзены момант 14 чалавек, сябры. Нагадаю, калі ласка, хто толькі включыў стрым, раскідайце, калі ласка, сябрам, падзяліцеся ў суполках сваіх, запрасіце сяброў, толькі рабіце гэта асцярожна, асабліва калі вы ў Беларусі, бо ехаць вам на суткі за мой стрым абсалютна не абавязкова. І я хачу таксама нагадаць, што всю працу, якую я раблю для вас, я раблю для Беларусі, і, канешне, для таго, каб нашае слова, нашу праўду пачула больш людзей, нам трэба больш рэсурсаў. Таму, калі у вас ёсць мажлівасць, калі ласка, заходзьце вось туды на Patreon, вы можаце падпісацца туды незалежна ад таго, хочаце вы данаціць, не хочаце. Там весь мой контент у адной стужцы, і відэа, і тэксты. Яшчэ мне ёсць такой Квіпс запусціў, гэта аналаг твиттера ад Патрыёна. Плюс Патрыёна ў тым, што апавяшчэнне прыходзіць на e-mail, а я, вы ведаеце, не спамлю. Мая асноўныя все аналітычныя артыкулы там будуць, і яны будуць прыходзіць вам на e-mail. Вы не прапусціце, ў адрозненне ад таго ж Фейсбука, ці яшчэ там іншых соцсетак, Інстаграма таго ж, дзе вам можа алгарытм паказаць, а можа не паказаць. Падпісвайцеся, калі ласка, на Patreon, і хто можа, калі ласка,
рабіцеся патронамі, рабіце штомесячнае ахвараванне, там можна абраць узровень падпіскі, і вы тым самым далучыцеся да той справы, якую раблю я. Хто не хоча ці не можа это зрабіць праз Patreon, есть Buy Me a Coffee, есть PayPal, ёсць крипта. Заглядайце, калі ласка, у апісанне, далучайцеся да гэтай працы, бо на адным энтузіязме далёка не ўедзеш, трэба рэсурс. Чым долей працую, тым болей у гэтым пераконаюся. І аграмадны дзякуй, дарагія сябры, тым, хто ўжо далучыўся, тым, хто ўжо падтрымлівае. Ваша падтрымка мне супер важная. Так, дроны. Ну, што ў нас адбылося? Так, ніхто нічога. Ага, White Cat піша, зараз, секунду. Дарэчы, пра якасць ва ўсіх... Чорны колер шэры ці толькі у... Калі што, не HDR. Ну, не ведаю, я себе пакуль бачу нормально, крыху жаўтаваты, но это мусіць таму, што на мяне яшчэ свеціць лямпа. Я ж усталяваў лямпу. Да, напишите, калі ласка, як вам колер, нормально, ненормально, чаго убавіць, чаго прыбавіць, потому что я ў гэтым святле ўвогуле не разбіраюся. Што там мусіць быць, каб яно было прыхожа. Ну, вось, дроны. Значыцца, 3 дні таму, 20-го, калі не памыляюся, усім жыхарам Вільні, і не толькі Вільні, а раёнаў, якія прылягаюць да Беларусі, прыйшло апавяшчэнне на мабільныя тэлефоны ад узброеных сілаў Літвы, трывога нумар 1. Тым, што захоўвайце спакой, глядзіце, назірайце за небам, калі што, маякуйце. А праз некалькі хвілін прыйшла трывога нумар 2. Хавайцеся ва ўкрыцці, не стойце на адкрытым паветры, беражыце сябе, не памірайце, дарагія, мы вас вельмі любім. Ну, такім духу. Канешне, гэта ў многіх людзей выклікала страх, нават, ну, не скажу, што паніку, але нервознасць досыць моцную. А рэч была ў тым, што ўсяго толькі вынайшлася, аказалася, што заляцелі 2 дрона праз беларускую мяжу у Літву. Але потым было яшчэ цікавей. Пашло вельмі шмат супярэчневай інфы ад літоўскага ўраду. З таго, што я мог зразумець, заляцела 2 дроны, прытым аб саміх гэтых дронах, і это самі ўрадоўцы сказалі літоўскія, стала вядома аб іх, аб гэтых 2 дронах, толькі дзякуючы таму, што беларускі бок паведаміў, папярэдзіў, што ў ваш бок ляцяць дроны. І яны прызналіся, што мы, в прынцыпе, самі гэтыя дроны не бачылі, але пры гэтым паднялі ў паветра вынішчальнікі натаўскія, каб іх перахапіць. Дзе ўпалі гэтыя дроны, невядома. Некалькі дзён адбываліся пошукі, але іх так і не знайшлі. Але пры гэтым распаўсюджвалася дыза і шаішнае фота з месца падзення з нібыта там украінскім трызубам на крылах гэтага дрона, які абрушыўся з небёсаў. І на сённяшні дзень, я так разумею, нават невядома, чый гэта быў дрон і якім чынам ён заляцеў туды. Это мог быць беларускі дрон, украінскі дрон, тэарэтычна нават расійскі дрон. Балтыйскія краіны абвінавацілі РФ у тым, што тыя накіроўваюць украінскія дроны, хаця так, калі задумацца, што робяць украінскія дроны на мяжы Беларусі і Літвы, правда? Накіроўваюць іх на краіны Балтыі. І вось якраз сёння ў суботу такое паведамленне у СМІ. Каля 8 ранку паліцыя Латвіі атрымала ад жыхароў паведамлення аб мажлівым падзенні беспілотнага летальнага апарата у возера Дридзіс у Краслаўскім краі на ўсходзе краіны. Наглядней, вось тут гэта знаходзіцца. Возера Дридзіс, бачыце, яно абазначанае сіняй кропкай. Паведамляецца, што дрон, сутыкнуўшыся з вадой, дэтанаваў. На месца выехала паліцыя, дзе пабачыла ягоныя абломкі. То бок, бачыце, зноў жа вельмі паблізу з Беларусю, але і не так і далёка ад расійскай мяжы. Карацей, што это за дроны? Мае меркаванні такія, хоць я не вайсковы эксперт, адштурхоўваюся ад здаровага сэнсу, ад геаграфіі.
Гэта альбо украінскія заблукалыя дроны, то бок у дронаў можа збіцца навігацыя, а тое, што дроны украінскія рэальна летаюць праз краіны Балтыі на тэрыторыю РФ, гэта таксама факт. І нядаўна украінскія ўрадоўцы ў гэтым наўпрост прызнаваліся. То бок гэта могуць быць рэальна заблукалыя украінскія дроны, якія мусілі патрапіць, пайсці далей праз усходнюю мяжу Беларусі, дакладней па ўсходняй мяжы Беларусі, уніз на поўдзень і далей на ўсход па нейкіх расійскіх цэлях. А можа і не на поўдзень, а можа проста далей на ўсход, так? Той жа Піцер і гэтак далей. Альбо сапраўды цалкам можа быць, што украінскія дроны перанакіроўваюцца РФ, альбо тыя дроны, якія ляцяць вось праз балтыйскія краіны, альбо тэарэтычна нават дроны з тэрыторыі самой Расіі. Хаця не ведаю, здаецца, што з тэрыторыі самой Расіі яны могуць перахоплівацца наўрад ці, таму што гэта вельмі далёка. Ну, то бок, калі глядзець па мапе, рэальна відавочна, што калі ляцяць дроны праз тэрыторыю краінаў Балтыі, там іх перахапіць і адправіць абратна ў Балтыю, гэта не экалагічней выглядае. Вось. Я лічу, што гэта пра перанакіраванне дронаў, і таксама гэта версія, выказаная балтыйскімі ўрадоўцамі, яна самая верагодная мусіць быць. Расіянам яшчэ і лепей, гэта будзе сеяць варажнечу і пэўныя трэнні між урадам Беларусі і краінаў Балтыі, краінаў НАТО, тым самым не спрыяць, перашкаджаць любой нармалізацыі стасункаў. Вось. Таму лічу, тут, в прынцыпе, ёсць рацыя ў гэтых дзеяннях. Адное, што толькі я не спецыяліст, я не ведаю, наколькі гэта ўвогуле мажліва, наколькі гэта цяжка тэхнічна перахапіць дрон і перахапіць ягонае кіраванне. Вось. Я думаю, што Лукашэнкі, наўрад ці гэта беларускія дроны, я думаю, што Лукашэнкі на дадзеным этапе прама абсалютна не патрэбная такая эскалацыя, тым больш, калі вось гэтыя выбрыкі з паветранымі шарамі з кантрабандай практычна спыніліся. Няспыннае плыне нелегальных мігрантаў, прынамсі, на Літву спынілася, на Латвію яшчэ штосьці ёсць, але з Літвой, з Польшай, здаецца, ўжо ўсё. Вось. То бок, па гэтым накірунку гібридныя атакі прынамсі часова спыніліся, і тут засылаць яшчэ дроны в моманце, калі Лукашенко абсалютна не ў пазіцыі сілы знаходзіцца, гэта было б вельмі неразумна. Таму вось яшчэ раз паўтаруся, версія з расійскімі дронамі мне падаецца найбольш верагодная. Зараз пойдзем далей, пагляджу толькі што ў чаціку напісана. У меня відэо як будто знято на кинокамеру в духе ВХС. Ну, нормально, бачыце, у нас такое ўсё па антуражы. Вось, каб была бачная цішотка. Вот так вось зраблю. Во. Каб не пыталіся, што за малюнак. Вось. Зараз жарты ў бок, сур'ёзная тэма, это вайсковы варушняк, які зараз адбываецца ў Беларусі і вакол яе. Пойдзем па навінах, па фактах, а потым будзем разважаць, што гэтыя факты значаць. 20 траўня навіна ад Расіі. Ядерныя боеприпасы доставлены ў палявыя пункты захоўвання ў Беларусь, піша Міністэрства абароны. У межах вучэнняў ядерных сіл забяспечаная дастаўка ядерных боеприпасаў у палявыя пункты захоўвання пазіцыйнага раёну ракетнай брыгады ў Рэспубліцы Беларусь. Выконваюцца вучэбна-баявыя задачы па атрыманні спецыяльных боеприпасаў для комплексу «Іскандэр-М», аснашчэнні ракет-носьбітаў і скрытным вылучэнні ў прызначаны раён для падрыхтоўкі да правядзення пускаў. Далей, Зеленскі ў той жа дзень ездзіць у горад Славуціч, гэта на поўначы Украіны, нездалёк ад беларускай мяжы. І там гаворыць, што ў выпадку любых непатрэбных рухаў, скажем так, вайсковых з боку беларускага рэжыму, пакідае за сабой права дзейнічаць прэвентыўна.
Тады ж 20 числа пачынаецца ў Беларусі выпрабаванне з імітацыяй прымянення ядзернай зброі. Дарэчы, што цікава, што выпрабаванні гэтыя адбываюцца на асіпоўскім палігоне, зусім нездалёк ад таго месца, дзе я ў 2020 годзе хаваўся. Вось, зараз я вам набліжу крыху. Вось, гэты палігон, ён всего 13 кіламетрах ад пасёлка Сасновы, у якім я хаваўся ў 2020 годзе, дзе мяне зрэшты і прынялі. Вось. Я, дарэчы, доўгі час думаў, адкуль гэта бухае? Ты можаш проста сядзець у сябе ў кватэры, і тут такі аддалены выбух такі. Бу-бу, бу-бу. Думаеш, блін, адкуль гэта, дзе гэта? Я доўгі час не ведаў, што там палігоны, што, ну, такая вось фігня адбываецца. Ну, зараз буду ведаць. На гэтых вучэннях прысутнічалі расійскія вайскоўцы, у тым ліку меркавана генерал-маёр Грамышоў з 12 ўпраўлення Мінабароны РФ. Гэтае ўпраўленне выключна займаецца ядзернай зброяй. То бок гэта гаворыць аб тым, што хутчэй за ўсё гэта не нейкія балванкі, проста так наўрад ці генерал паедзе, это не нейкая дэзінфармацыя. Сапраўды ядзерная зброя гэтая дастаўлена. І відаць, яна сапраўды была дастаўленая толькі зараз, бо мы памятаем, што Лукашенко хваліўся, што всё нам уже привезли, вы даже не знаете, дзе мы поставім. Это было яшчэ калі я сядзеў у турме, ну, напэўна, годзе ў 24-м ужо ён кляўся, бажыўся, што гэтыя боепрыпасы там. Але відаць, што і калі для гэтага ўжо Мінабароны РФ распаўсюджыла асобны прэс-рэліз, значыцца, відаць, это адбылося ў рэальнасці толькі зараз. Вось. І яшчэ цікава, што сама ракета не запускалася, была электронная імітацыя ейнага запуску. Знішчэнне цэлі адбылося умоўна. Важна таксама разумець, што ніякага кантролю над гэтай зброяй Лукашенка не мае, усім кіруе 12 ўпраўленне Міністэрства абароны РФ. 22 траўня Андрэй Сібіга ўжо афіцыйна заяўляе аб хуткім візіце Ціханаўскай у Кіеў. Дзярждэп ЗША заклікаў Літву, Польшчу і Ўкраіну зняць санкцыі з беларускага калію. Ну, то бок, бачыце, амерыканцы гуляюць сваю гульню, іх цікавіць беларускі калій як альтэрнатыва канадскаму. Ну і паралельна падыходы да Пуціна Лукашэнку скарыстаць у гэтым плане. Вось. І таксама украінская тэлеграм-канал адзін распаўсюдзіў фэйк пра тое, што падчас вось гэтых выпрабаванняў адбыўся выбух ракеты «Іскандэр-М» з ядзернай боегалоўкай на ім. Ну, вядома, што гэтага не адбылося, але я не думаю, каб хтосьці там распаўсюджваў такі сур'ёзны фэйк, разганяў яго без дазволу СБУ альбо ГУР. То бок, хутчэй за ўсё, гэта была свядомая дэзінфармацыя з боку украінскіх спецслужбаў. Зразумела, з якой мэтай. 23 траўня, то бок, ужо сёння стала вядома, што Трамп працягнуў персанальныя санкцыі супраць беларускіх кіраўнікоў, самога Лукашенка і іншых. То бок, гэта не эканамічныя санкцыі, гэта тыя санкцыі, якія яшчэ Джордж Буш малодшы уводзіў, але цікава, што пры ўсёй гэтай рыторыцы господин Лукашенко, уважаемый господин Лукашенко, друг, брат, чуть ли не сват, ты, конечно, уважаемый господин, но ты не поедешь в США, санкцыі супраць цябе працягнуць дзейнічаць. То бок, яны меліся скончыцца на пачатку чэрвеня, но Трамп взяў, працягнуў іхняе дзеянне. Я лічу, што гэта насамрэч выглядае як такая крышачку аплявуха, асабліва пасля таго, як Лукашенко, скрыгочачы зубамі, пераступіўшы супраць сябе, дазволіў гэты фестываль надзеі, дазволіў візіт Франкліна Грэма туды, ну і тут табе Франклін Грэм там таксама рассыпаўся у кампліментах Лукашэнкі, які ён малайчына, но пасля гэтага, ну, сяброўства сяброўствам, а санкцыі мы супраць цябе здымаць не збіраемся. Ну, такі, да, палітыка, бачыце, такая рэч крыху не пра захаванне асабістай годнасці. Што ўсё гэта значыць? Аб чым гэта гаворыць? Што бачу я? Па-першае, Лукашенка вельмі моцна імкнецца вярнуць сябе суб'ектнасць.
Я бачу, што яму вельмі некамфортна пад прэсам Пуціна, таму што ўсё ж такі ён ужо пачынае баяцца Трампа пасля гісторыі з Венесуэлай і Іранам. Ён пачынае баяцца ўжо Зеленскага, вядома, з якой прычыны. Але больш за ўсё, канешне, ён дагэтуль баіцца Пуціна, бо, канешне, ад Пуціна ў яго усебаковая залежнасць максімальная. І ён хацеў бы вырвацца, але так склаліся ўжо абставіны, дакладней, ён іх сам такім чынам склаў, што вырвацца з гэтай залежнасці, ну, наўрад ці яму мажліва. Тым не менш, ён спрабуе. Гэтага і гульні ЗША для гэтага адбываюцца. Для гэтага ён, проста наступіўшы сабе самому на горла, выпускае палізняволеных, дазваляе вось гэтыя фестывалі. Знізілася, відаць, колькасць узбуджаемых крымінальных справаў. Гэта пакуль што маё такое ашчушчэнне, але ну, яно яшчэ не праверанае статыстычна, але пакуль што ну, уяўленне такое, што адбываюцца вобшукі, але пра нейкія масавыя крымінальныя справы мы пакуль не ведаем. Хаця, з іншага боку, мажліва, гэта толькі не даходзіць для нас проста інфа. Тым не менш, бачна, што Лукашенко спрабуе всімі сродкамі мажлівымі вярнуць сабе суб'ектнасць. Зрабіць ён толькі гэта можа, выйшаўшы з-пад кантроля Расіі хаця б часткова. Для гэтага зацеяныя перамовы. Для гэтага ён увесь час крычыць, што я гатовы быць пасярэднікам у мірных размовах. Для гэтага ён недавно таксама заявіў, што я гатовы паехаць в Украіну любой кропкі сустрэцца. Зеленскі не падклікаў: на халеры ты патрэбны, калі ў цябе суб'ектнасці няма. Вось такая сітуацыя. Зеленскі вельмі цікава, конечно, сябе паводзіць. Ён малайчына, просто ну мега рэспект яму. Бачна, што шоумен, бачна, што на інфармацыйным поле ён пераігрывае Лукашэнку і нават Пуціна проста ўшчэнт. Ён няспынна дзёргае Лукашэнку за вусы. Вось гэтыя заявы, што мы па вам шандарахнем прэвентыўна, калі вы там будзеце рыпацца. Гэтыя заявы Роберта Бровдзі. Гэта і заявы вось гэтыя ну фейкі ў СМі, так, пра якія я ўжо сказаў. Відавочна, што гэтыя фейкі, асабліва што датычна Роберта Бровдзі, мадзяра, яны не маглі быць выказаныя гэтыя пагрозы без наводкі ГУР. То бок гэта частка спланіраванай інфармацыйнай аперацыі. І самае цікавае ўсім гэтым, што Лука ў адказ на прамыя пагрозы смерцю ён проста маўчыць. Хаця раней ён рэагаваў на ўсё, звысака глядзеў на Зеленскага, павучаў яго. Больш за тое, я думаю, вы памятаеце, як ён адклікаўся аб еўрапейскіх лідарах. Барозу, там Жозе Мануэля Барозу, старшыня Еўракамісіі быў свой час, называў козлом, ображал там всех, все вы там такие лохи, у вас нет яиц, такое таксама казаў. Единственное, у кого есть яйца, это у Макрона. Вось, а тут, глядзі ты, як вады ў рот набраўшы. Чаму? Таму што ў гэтым весь менталітэт Лукашэнкі. Ён паважае толькі сілу. Згадуем, як ён размаўляў з еўрапейцамі, якія проста ўсяго толькі называлі яго дыктатарам, якім ён і з'яўляецца. І паглядзім, як ён маўчыць на прамыя пагрозы смерцю і прамыя насмешкі з боку Зеленскага, прамыя выклікі такія, як запрашэнне Ціханаўскай у Кіеў. Ён папросту маўчыць. А маўчыць таму, што не хоча злаваць. Гэта ягоны менталітэт, у гэтым ён весь, ён паважае толькі сілу. Гэта мазахісцкі характар па Эрыху Фрому. Ён будзе схіляць галаву, нахіляцца і стаяць на каленях перад тым, хто мацнейшы за яго. І ну, это он паказаў уже не адзін раз, конечно. Нават узгадаем, што Лукашенко вельмі доўга надуваў шчокі і пагражаў, што я памятаю, що у нас на турме глядзеў гэта по тэлебачанню. Да вы попробуйте, да только засуньтесь вы к нам, только суньте свой нос, мы сразу жахнем по центрам принятия решений. Сразу всем жахнем, что у нас есть. И ядеркой, и мы до миллиметра просто знаем ваши все центры принятия решений. И только мы бабахнем. Калі ласка, літаральна месяц таму Зеленскі паведаміў, што яны нейтралізавалі рэтрансляторы на беларускай тэрыторыі. Я, конечно, зноў жа не фізік, але я не разумею, як іх можна нейтралізаваць без фізічнага пашкоджання. То бок, калі ты рэтранслятор будзеш проста нейкім электрамагнітным імпульсам апраменьваць, ён не перастане працаваць. Альбо калі перастане, его можна пайсці, пачыніць на новае, і ён будзе працаваць. То бок, я лічу,
папраўце, мажліва, хтосьці лепш у тэхнічным баку разбіраецца, што гэта была нейкая дыверсія, яны былі фізічна знішчаны. Ну і дзе рэакцыя? Дзе ўдары па цэнтрах прыняцця рашэнняў? Дзе хоць нейкая рэакцыя? Цішына, маўчок. Таму што ён разумее, што Украіна зараз у вайсковым сэнсе нашмат мацнейшая за беларускую армію. Нават улічваючы, што яна вядзе цяжкі нераўную вайну з Расіяй на ўсходзе, яна можа даць, так, прабачце, прасрацца всім гэтым лукашэнкаўскім ваярам, якія, дарэчы, і без таго не гараць жаданнем змагацца з Украінай за Лукашэнку, што мала не падасца нікому. Таму ён маўчыць, каб не злаваць Зеленскага. Бачыце, як усё ў жыцці паварочваецца цікава, як асцярожна сябе ж Зеленскі паводзіў, як яны баяліся, што з поўначы будзе ўдар, таму што яны былі тады ў слабейшай пазіцыі. Зараз іхнія пазіцыі шматкроць, украінскія маю на ўвазе, узмацніліся, і ўжо іхнія ворагі баяцца лішні раз рот адкрыць. І так, дарэчы, увогуле ў жыцці адбываецца. Што да гэтых вучэнняў? Навідавоку ядзерны шантаж з боку РФ, то бок гэта таксама іхні стайл. Яны разумеюць, што канвенцыйнай зброі яны прайграюць, не тое, што НАТО ўсяму, а нават проста з Украінай яны не могуць справіцца. Таму, канешне, адзін у них застаецца довад, ультима рацио, гэта ядзерка, ядерная зброя, да, мы здохнем, да, мы все памрэм, але памрэце разам з намі і вы. Таму для гэтага робяцца гэтае выпрабаванне. Без усялякага сумневу Пуцін такі варыянт разглядае. Не факт, што ён аддасць загад на прымяненне ядзернай зброі. І яшчэ больш малаверагодна, што яму дазволяць гэта зрабіць, бо какія б там ні былі гэтыя генералы, яны ўсе хочуць жыць у сваіх палацах. І яны ў прынцыпе ўсе хочуць жыць. Таму я не веру, што гэта адбудзецца. Верагоднасць гэта вельмі невялікая. Але ён разглядае гэты сцэнар, безумоўна, і менавіта для гэтага былі высунутыя ядзерныя ракеты на тэрыторыю Беларусі. Для чаго? Каб удары у выпадку гэтай ядзернага супрацьстаяння наносіліся ў адказ па тэрыторыі Беларусі, а не па тэрыторыі РФ. То бок ён спадзяецца гэта ўсё перасидзець у бункеру, а паміраць будуць нейкія беларусікі, што для яго досыць выгадна, бо фармальна мы незалежная дзяржава, хоць і падкантрольная, хоць і satellite state, так? Але добра для іх будзе, калі ўсё ж такі будуць удары прыходзіцца не па расіюшцы. Бачыце, як цынічна яны нас падстаўляюць, таму што, ну, Пуцін, понятна, маньяк, для яго чалавечае жыццё ніколі нічога не каштавала. Але бачыце, Лукашенка падстаўляе 9,5 мільёнаў беларусаў пад мажлівы ядзерны удар толькі дзеля сваёй улады. То бок яго была праблема адысці ад улады, ад дзяржаўнага кіравання, і ўсё было нармальна. Не быў бы ён прэзідэнтам, не было б зараз гэтай татальнай залежнасці ад Расіі. Ён на гэта не пайшоў і не пойдзе, таму што яму уласнае жыццё, уласны дабрабыт нашмат важнейшы за жыццё і дабрабыт усіх нас. То бок ён гатовы прымаць рашэнні, якія стратэгічна на дзесяцігоддзі шкодзяць усёй краіне, але мэта галоўная, каб толькі застацца ў уладзе любым коштам, нават коштам таму, што он зрабіў ад нас 9,5 мільёнаў закладнікамі вось гэтых ядзерных ракет. Вы ж разумееце, што калі адсюль штосьці паляціць, я маю на ўвазе з Беларусі, еўрапейцы пры ўсім сваім гуманізме, пры ўсёй сваёй любові, яны нікога не пашкадуюць. Вось. Гэта вайна. Ну, вось такая вось прыкрая сітуацыя. Я яшчэ думаю, што украінцы прапрацоўваюць, безумоўна, некалькі сцэнароў таго, што можа адбыцца з тэрыторыі Беларусі. То бок, я думаю, што адзін з сцэнароў тое, што Пуцін працісне ўсё ж такі Лукашэнку тым ці іншым чынам і інсцэніруе напад з тэрыторыі Беларусі. Хай не поўны, хай абмежаваны, хай гэта нават будуць проста запускі ракет нейкіх з тэрыторыі Беларусі. Але галоўнае адцягнуць сілы з фронта і стварыць яшчэ адну кропку, яшчэ адзін фронт, расцягнуць фронт. Альбо нават, як варыянт разглядаем, это адзін з найгоршых, конечно, для нас варыянтаў, это тое, што Пуцін арганізуе нейкі дзяржаўны пераварот на тэрыторыі Беларусі і ставіць там цалкам сабе падкантрольнага чалавека, які ўжо не будзе ні сумнявацца, ні
не адступаць, а проста сваю марыянетку, якая всю беларускую армію кіне ва Украіну. Гэта таксама адзін з варыянтаў, і я думаю, што украінцы да яго рыхтуюцца. Менавіта для гэтага яны ставяць абарончыя збудаванні вось на поўначы сваёй краіны. Я думаю, разглядаецца варыянт, што вайна скончыцца ўсё ж такі з замарозкай па той ці іншай лініі. І Беларусь, еўрапейцы, не жадаючы распальваць яшчэ адзін канфлікт пасярод Еўропы на сваіх усходніх межах, пакінуць у сферы інтарэсаў РФ як суцяшальны прыз. І тады яна, то бок мы, Беларусь, можа стаць плацдармам для новага нападу праз 5-7 год. Я думаю, гэта яны таксама разглядаюць і прадпрымаюць нейкія прэвентыўныя меры супраць гэтага. Ну і трэці варыянт, гэта самы спрыяльны для нас, гэта тое, што вайна скончыцца разгромам РФ, ці такім мірам, які будзе невыгадны для Пуціна, і паўнамаштабным крызісам у самой РФ, эканамічным і вайскова-палітычным. А два гэтыя факты, яны ўзаемазалежныя. Калі будзе невыгадны мір для РФ, калі будзе тым больш моцная вайсковая сапряжоны з моцнымі вайсковымі паразамі, то безумоўна гэта прывядзе да вайскова-палітычнага крызісу РФ, ну а эканамічны ў прынцыпе ўжо пачаўся там. І тады, калі гэта адбудзецца, Украіна зможа перайсці да актыўных дзеянняў на беларускім напрамку. Я лічу, што таксама гэта адзін з варыянтаў, які імі разглядаецца. Аб гэтым гаворыць вельмі шмат фактараў, у тым ліку і сустрэча з Ціхановскай. Я не думаю, каб Зеленскі пагаджаўся на сустрэчу, планаваў яе, улічваючы, што у гэтага чалавека вельмі сціслы графік, у яго ёсць справы важныя, больш важныя, чым дзёргаць Лукашэнку выключна за ўсы і для гэтага з кімсьці сустракацца. Таму я не думаю, што ён гэтую сустрэчу запланаваў толькі для таго, каб панерваваць Лукашэнку. Я думаю, там зараз абіраюць, які з гэтых сцэнараў найбольш верагодны. Але галоўнае, што нам трэба разумець, як для аналітыкі, для далейшага планавання, што ні адзін з бакоў, ні Пуцін, ні Зеленскі, яны не ведаюць на 100%, што будзе далей. І таму дзейнічаюць усе па сітуацыі і маюць некалькі планаў на кожны мажлівы варыянт развіцця падзеяў. І што такая мета-выснова, это тое, што Украіна зараз пачала са сваімі былымі ворагамі, ну не былымі ворагамі сваімі, размаўляць з пазіцыі сілы. Чаму яна гэта зрабіла? Таму што яны апошнія 8 мусіць год, да, пачынаючы там з заканчэння першай вайны 15 годзе, яна няспынна займалася мацаваннем уласных сілаў, акумуляцыяй рэсурсаў, аб'яднаннем нацыі і збіраннем усіх з гэтай сваёй сілы ў адзіны кулак. Якая для нас выснова? Я думаю, яна відавочная. Гэтаксама мусім рабіць і мы. То бок мы, беларусы, рассыпаныя па свеце і якія зараз знаходзяцца ў Беларусі, мусім мацавацца, карыстаць усе мажлівыя уваходы і выхады, все мажлівыя нагоды для таго, каб сабрацца, умацаваць свае мажлівасці і спыніць усё ж тое, што нас раздзяляе, што нас заслабляе. То бок, калі для беларусаў, я кажу пра беларусаў эміграцыі, гэта перш за ўсё спыненне сварак, спыненне ўзаемных абвінавачванняў і пераход ад канкурэнцыі да супрацы. Калі гэта пра беларусаў у Беларусі, найперш захаваць сябе ад рэпрэсій, захаваць свой маральна-псіхалагічны стан, сваё фізічнае здароўе і свой матэрыяльны дабрабыт. Бо ўсё вышэй пералічанае нам панадобіцца ў той момант, калі трэба будзе дзейнічаць больш актыўна. Таму Украіна мацавалася, і многія не верылі ў яе. Все тыя кручёныя аўтарытэтныя аналітыкі прадказвалі ім, што яны падуць, што за 3 дні Пуцін возьме Кіеў, і бла-бла-бла, яны сказалі не. І зрабілі стаўку на саміх сябе. Гэта тое, што казала Ціхановская, вось вышэй я цытаваў. Інвеставаць у саміх сябе. Бо акрамя нас, нам ніхто
акрамя нас саміх мы нікому не патрэбныя, разумееце. Вось, і калі мы будзем высвятляць, хто з нас лепшы, хто круцейшы, хто здраднік, хто не здраднік, хто чмо, хто не чмо, то ў такім выглядзе нас на бліжэйшым жа павароце гісторыі раструшчыць, а часы зараз вельмі турбулентныя. Калі мы будзем умацоўваць сябе, вучыцца на чужых памылках, адукоўвацца, акумуляваць, калі нашы інстытуцыі будуць акумуляваць уплыў, сацыяльны капітал і фінансавы капітал таксама, і мы у патрэбны момант зможам усё гэта пусціць у справу, аб'яднацца. Бо мы, беларусы, паказалі, што у крытычныя моманты мы аб'ядноўвацца здольныя. Гэта, памятаеце, быў ковід, потым былі пратэсты 2020 года. У крытычныя моманты. Але як толькі знікае крытычны момант, і з гэтага пад'ёму мы спускаемся ў яму рэсурсную, яму маральную, як зараз, да, то бок это такая дно пасля, калі взяць наш весь рух, да, это такое, можна сказаць, дно нашага палітычнага ўплыву, так, яшчэ дзякуй Богу, што ў гэтым дне у нас яшчэ штосьці трымаецца. То мы ўжо, у нас адбываецца раз'яднанне, мы пачынаем высвятляць там, гнаць адзін на аднаго, бясконца грызці адзін аднаго. Ой, за гэта столькі многа магу распавядаць, за эти 8 месяцаў эміграцыі столькі наглядзеўся. Вось, гэта трэба мінімізаваць. Я не скажу прыбраць, таму што прыбраць мусіць немажліва, але гэта трэба мінімізаваць для таго, каб у патрэбны момант нашыя сілы былі загартаваныя, каб мы не растрачвалі свой каштоўны рэсурс зараз на ўсю гэту лухту. Чаму? Таму што ніхто не ведае, калі гэты момант настане. Мы не абіраем, калі ў нас адкрыецца акно мажлівасцяў, але мы абіраем, у якім стане мы да яго падыдзем. Вось жа, зрэшты, сабры ўсё, што я хацеў сказаць, а зараз я адкрыю акенцу, бо стала вельмі горача і буду чытаць чацік. А закрыў я яго таму, што там перад пачаткам стрыму нейкія алкашы верашчалі на вуліцы, і мяне гэта вельмі моцна раздражняла. Так. 18 чалавек наглядзіць, слушайце, ну штосьці сёння зусім прама мала людзей. Напэўна, самнейл зрабіў нецікавы, вось гэты з натаўскімі самалётамі. Трэба больш клікбейтнае штосьці рабіць, праўда? Так, 14.11.1 юзер піша. Пытанне. Ці разважаў тэарэтычна, што рабіць, калі рашысты пачнуць наступ на страны Балтыі? Ці харыцца, рваць на Польшчу, ці яшчэ які варыянт? Ой, добрае пытанне. Разважаў, канешне, разважаў, але сказаць, каб я прыняў нейкае адназначнае рашэнне, то не. Ведаеце, я насамрэч не думаю, што рашысты пачнуць паўнамаштабны наступ на, ну, як бы, зноў жа, якія краіны Балтыі? Калі гэта Эстонія ці Фінляндыя, то яны ад нас далёка. Ну, как бы ад мяне далёка, адназначна я нічога не буду рабіць, я застануся на месцы. Калі на Літву, то гэта можа зрабіць толькі з удзелам беларускай арміі, з беларускай тэрыторыі. Я чамусь думаю, што это прямо супер малаверагодна. Таму, канешне, я не кажу, што это абсалютна неверагодна, але, ну, пакуль што ў мяне канкрэтнага плану няма. Шчыра кажучы, я буду чакаць, як разбіваюцца падзеі. У мяне ёсць некалькі варыянтаў, што рабіць, так, але канкрэтнага плану, што вось я буду рабіць тое і тое, пакуль няма, таму што, ну, зноў жа, мне трэба ведаць, як будуць дзейнічаць людзі вакол мяне, і якія у мяне ў самога будуць варыянты, як паступіць літоўская дзяржава. Але многія кажуць, я вам скажу, што беларусы, што мы будзем адразу рваць когці. Чаму? Таму што ёсць верагоднасць, што нас літоўская дзяржава ўсіх упакуе фільтрацыйны лагер, як зрабіла ЗША з японцамі ў свой час у 45-м годзе, калі пачалася вайна. Вось, таму што, ну, не вельмі такое спрыяльнае стаўленне ўсё ж такі да іншаземцаў тут у Літве. Гэта заўважаеш, как бы, да нас, да палітычных уцекачоў, як бы, якія выйшлі там па трампаўскаму трэку, якія, як бы, ну, такія з імём, за якіх впрягаюцца праваабарончыя арганізацыі, нам нашмат лепей. Мне, да прыкладу, асабіста ўвогуле няма на што скардзіцца. Але ёсць вось у іншых людзей нюансікі, людзі незадаволеныя, кагосьці вельмі несправядліва там пааб'яўлялі пагрозы нацбяспекі, такія выпадкі таксама ёсць, на жаль. Так, мне асабіста ўсё клас, але ў некаторых людзей не клас. Таму я вам скажу, я аб гэтым думаў не раз, але буду глядзець, як будуць развівацца падзеі, і яны так імкліва развіваюцца, што на дадзены момант мець план пакуль што
пакуль што ранавата. Я магу толькі вось тое, што я сказаў вам, рыхтавацца вось так вось агулам. Так, Вівас, Фрат Беліш. Так, Вівас Фрат Беліш ужо другі раз запар піша нейкую лухту ў чацік. Я папрашу больш не пісаць про какие-то преступления Зеленского. Просто наступны раз будем вас выгонять. Так. Снежка Бел. Так. Да, пытается юзер 14 вариант паўстаць на оборону краіны, якая вас притулила, вы не разглядаеце. Но это было пытанне яму адрасаванае, але адкажу я таксама на яго. Я, да прыкладу, так разглядаю таксама і гэты варыянт, і больш за тое, ну зараз я разважаю, а можа драпануць, а можа там зваліць сваю бяспеку перш за ўсё арганізаваць. Але канешне, калі гэта пачнецца, разумееце, той атмасферы, я разумею, што я буду мысліць зусім па-іншаму. Так. Зараз я магу думаць так, ну мне так добренька, утульненька, все у меня класна, навошта мне ісці кудысьці паміраць. А калі вакол мяне людзі будуць паміраць, мои сябры, знаёмыя пойдуць там записывацца ў збройныя сілы, канешне, як я пабегу ў бяспеку. Понятно, я уже буду зусім по-іншаму разважаць і глядзець. Ну, гэта псіхалогія. Так. Ну да, вось зноў жа пытаецца чалавек, што рабіць з сем'ям з малымі дзецьмі, жанчынам і гэтак далей. Канешне, я не асуджу мужчыну, у якога 4 маленькіх дзяцей, ці там 3, да, ці нават 2. І ён тады возьме і пераедзе ў больш бяспечную краіну. Я яго не магу за это асудзіць, так? Як бы лічу, што, канешне, абарона краіны гэта ў першую чаргу справа мужчын і мужчын бездзетных. Ось. Таму, канешне, я якраз у гэтую катэгорыю патрапляю. Паглядзім, што будзе. Зноў жа, абарона па-рознаму, як бы можа быць. Скажу, што я вось, што да мяне, я бы вось браў зброю ў рукі ўжо самы-самы крайні выпадак, таму што я ўсё ж такі ўсё сваё жыццё прысвяціў інфармацыйнай працы, інтэлектуальнай працы. І мне чамусь падаецца, што на гэтым попрышчы я мог бы ўсё ж такі болей карысці прынесці, да, чым я пайду і сяду в акоп. Ці нават калі буду кіраваць дронам у бяспечным месцы, да, допустим. Ўсё роўна, вось таму ж, калі я чамусьці ўсё жыццё вучыўся, так было б лепей, так, каб я гэта ўсё і працягваў рабіць падчас вайны, правда, ўжо на ваенныя патрэбы, чым я все это заброшу і буду цалкам перавучвацца на нешта новае. Это я так разважаю, але зноў жа абставіны ёсць абставіны, як там складзецца, невядома. Так, дарога, здарова, дзякуй, што завітаў. Толькі так-то не ведаю, ці гаварыў ты, што думаеш пра познае выказванне Калеснікава, і калі што, ў 2 словах паўтары, плиз. Так, Марыя Калеснікава. Давайте я па-першае, я хочу сказаць, што я з Марыяй Калеснікавай пазнаёміўся на гэтых гульнях Мацкевіча. І ў мяне ў цэлым аб ёй склалася пазітыўнае ўражанне. Канешне, я не ўпэўнены, што яна будзе там суперпалітыкам, что яна до конца усведомляе, что такое лукашэнкаўскі рэжым і як з ім трэба змагацца. Але так вось чыста па-чалавечы, калі не браць палітычнае, у мяне дае добрае ўражанне аб ёй склалася. Яна как бы разумная, парадачная. Мне падаецца, што калі яна гаворыць тое, што яна думае. Нават калі яна памыляецца, я сей магу быць супер не згодзін, но для мяне каштоўна, каб чалавек не цынічна казаў тое, што трэба казаць для кагосьці, так? А казаў тое, што думае. Мне падаецца, што яна менавіта такая. Мажліва, я памыляюся, да, і гэта высветліцца. Ну, вось пакуль мне падаецца вось так. Значыцца, працытую выказванне. Цалкам, каб не быць. Это яна ў Празе, зноў жа на тым жа форуме, дзе была Ціхановская. У 2020 годзе я змагалася не супраць Лукашэнкі, а змагалася за людзей, за свабоду, за свабодныя выбары. І вельмі вялікая розніца ў разуменні стратэгіі, ў разуменні ўсёй сітуацыі. І цяпер, калі я кажу пра перамовы з беларускімі ўладамі, першая і адзіная прычына – гэта людзі.
людзі, што застаюцца ў турмах, людзі, якія ў небяспецы за палітычныя погляды і гэтак далей. Я думаю, што вельмі важна не змагацца з дыктатарам у тым выглядзе, як гэта робіцца цяпер, таму што Лукашенко тут з 94-го года прайшло ўжо 30 гадоў, але з ім нічога не адбылося з санкцыямі, без санкцый. Але калі мы думаем пра людзей, пра краіну, так ці інакш прыйдзе час і рэжым закончыцца. Лукашенко сыдзе з натуральных ці іншых прычын, але краіна павінна быць незалежнай. Беларусь не павінна быць часткай Расіі. Беларусы павінны быць гатовыя да гэта. І вядома, таму ЕС павінен надаць крыху больш увагі іншаму погляду, іншай стратэгіі. Не змагацца з Лукашенкам, а змагацца за людзей, за іх будучыню. Ну, глядзіце, пагадзіцеся, што калі чытаць цалкам, да, не вырываць адзін загаловак, то ў прынцыпе шмат слушных думак. То бок пачнем з канца, так? Вось яна гаворыць, што рэжым мусіць надаць болей увагі нашаму больш увагі іншым стратэгіям. Калі яна мае пад гэтым на ўвазе, каб беларусам пачалі даваць візы і разглядаць гэта, даваць больш візаў, адкрываць транспартныя зносіны, і каб больш беларусаў маглі ездзіць за мяжой, я гэта цалкам падтрымліваю, і гэта рэальна слушна. Калі гэта не будзе патрабаваць ганебных уступак, а пагатоў уступак, саступак, якія нашкодзяць Украіне, чаму б не дабіцца гэтага ад Лукашэнкі шляхам дыялогу? Ад гэтага мы толькі выйграем. Пытанне, конечно, ці пагадзіцца на гэта Лукашенко, у чым я вельмі сумнеюся, але ладно. Другі момант, з якім я згодзен, што, глядзіце, дарэчы, я б сказал так, што вось гэтую думку Марыя, хутчэй за ўсё, пачарпнула з гульняў Мацкевіча, таму што яна там гучала неаднаразова, што Лукашэнку трэба ўспрымаць не як асноўны аб'ект прыкладання ўсіх нашых высілкаў, супраць якога мы змагаемся, і вось мы яго з'едзім, і ўсё адразу стане класна, а ўспрымаць як абставіну нашага змагання. Мы не закрываем вочы на тое, што ён ёсць, і мы уж тым больш мы яго не адбельваем, не гаворым, што все, он там маладзец, давайте мы яго прабачым. Не, але мы канцэнтруемся, фокус ставім інтарэсы нашых людзей, інтарэсы Беларусі, каб яна, абсалютна правільна, не стала часткай Расіі, каб яна была свабодная, дэмакратычна, незалежная у перспектыве ЕС і НАТО. І пры гэтым падыходзе мы перастаем канцэнтравацца на Лукашэнкі, ператвараючы яго выключна ў абставіну нашага змагання, вялікую, грувасткую, неабыходжаную, да, которую мы не можам абысці, але ўсё ж такі абставіну. Тады ў нас у цэнтры робіцца Беларусь, а не Лукашенко. З гэтай парадыгмай, в прынцыпе, можна працаваць. Чаму не? Ну, как бы, яна дзесьці мне ў тым падабаецца, што, да прыкладу, што да мяне сябры, я ж таксама змагаюся ў першую чаргу не з Лукашэнкам. Я змагаюся з пэўным тыпам чалавечых адносінаў. І не з губазікам, як такім, правільна, а з тыпам чалавечых адносінаў. З тыпам адносінам, які адмаўляе правы чалавека, з фашысцкім светапоглядам, з фашысцкай канцэпцыяй рускага міру, понимаете? А губазікі, Лукашенко – это толькі праяўленне гэтай канцэпцыі, разумееце? Праяўленне гэтых антыкаштоўнасцяў, гэтых фашысцкіх каштоўнасцяў, і калі разглядзець, ну, калі глядзець у маштабах чалавечай гісторыі, то вся чалавечая гісторыя – гэта змаганне двух сістэм, двух светапоглядаў, двух філасофскіх канцэпцый. Так, это гуманістычнае і фашысцкае. Тое, што пра свабоду, тое, што пра рабства, тое, што пра салідарнасць, і тое пра тое, што кожны сам за сябе, хто мацнейшы, тут і правы, разумееце? Калі хочаце хрысціянскай і антихрысціянскай, так? Гуманістычная, антыгуманістычная. І, конечно, з гэтага пункту гледжання, конечно, я не раблю Лукашенко ў цэнтры. Ну, не будет Лукашенко, будет Петушенко, разумееце? І што гэта зменіць, если он будет такі ж самы? Таму, конечно, я акцэнтую сваю увагу на тое, я не заўважце мае там стрымы, мае відэа, я не хожу, не бегаю, паўсюль не крычу «Долой Лукашенко». Ну, генеральна, не ў ім праблема, разумееце? Праблема ў тым, што дагэтуль вялізная колькасць беларусаў не разумее, в якой краіне яны жывуць, альбо разумее, але не да канца. Яны не разумеюць, што ім рабіць для вызвалення. Яны не маюць дастатковага ўзроўня салідарнасці, даверу, разумення правоў чалавека, разумення
всего того человечага, гуманнага, за што мы паўсталі ў 20-м годзе. Разумееце, да, добра, мільён чалавек выйшаў у 20-м годзе, ну прабачце, дзе былі астатнія 4,5 мільёна? Окей, хтосьці з іх дапамагаў, дзверы адчыняў, ваду выстаўляў, і всё это мы ведаем. Але быў адсотак людзей, 20-30%, которые казалі: "Б'юць? Ну і добра, хай б'юць. Катуюць, ну і бог з ім, а нічога было міліцыю біць, разумееце? Саджаюць, ну і хай саджаюць. Галоўнае, каб не было як в Украіне. Вось супраць гэтага я змагаюся, а не супраць асобы Александра Лукашенко. Александр Лукашенко ёсць толькі фактычнае фізічнае ўвасабленне вось гэтага вось фашызма, ментальнага фашызма, назовем гэта так, супраць якога я змагаюся. Калі Калеснікава мела на ўвазе гэта, то я, канешне, падзяляю ейны пункт гледжання. Але пры ўсім пры гэтым, канешне, это не значыць, што мы зараз гаворым, што Лукашенко не такі страшны, давайце вось ім ледзь не сябраваць, давайце его прабачаць. Пачалі там справу супраць яго ў міжнародным крымінальным судзе. І правільна, таму што кожны мусіць несці адказнасць за свае ўчынкі. Вось, аб'явяць яго вайсковым злачынцам. І правільна, таму што ён рабіў дзеянні, якія можна такім чынам інтэрпрэтаваць. Вось гэта маё такое адступленне, то бок я таксама бачу, ведаце, гэтае бачанне не прыйшло таксама падчас майго турэмнага тэрміна, што ўсё ж такі мы змагаемся, як у Бібліі напісана, да, наша барьба не з плоццю і кров'ю, а з духамі злобы паднебеснай. То бок мы змагаемся ўсё ж такі са злом, а Лукашенко толькі адно з яго праяўленняў, а праяўленняў гэтых можа быць вельмі і вельмі шмат. Ну і зараз ужо перайдзем да таго, што мне не падабаецца ў яе выказванні. Это тое, што яна гаворыць, што прайшло 30 гадоў, але з ім нічога не адбылося з санкцыямі. Ну, камон, па-першае, адбылося тое, што мяне выпусцілі, так? І Марыю выпусцілі. Калі б не было санкцый, нас ні на што б не адмянялі. Паўтараю яшчэ раз, гэта так відавочна. Чаму людзі пра гэта забываюцца? Каб штосьці, санкцыі ўводзяцца, каб іх зняць. Вядома. Для таго, каб яны былі знятыя, той бок, супраць каго ўвялі, мусіць змяніць свае паводзіны. І ён змяняе, ён выпускае людзей, ён робіць яшчэ нешта, каб зняць гэтыя санкцыі. Я ўжо столькі разоў гэта тлумачу, я просто не хочу паўтараць. Гэта просто факталагічная памылка, што санкцыі не працуюць, што санкцыі не патрэбныя. Яны працуюць, яны аказваюць рэальны фактычны эканамічны эфект, а за эканамічным ідзе і палітычны на беларускі рэжым. І адзін з прызнакаў гэтага эфекта гэта вось гэты чалавек, які сядзіць зараз перад вами, а не на дошках у гарадзенскім штрафным ізалятары, да, дзе з-пад падлогі паўзуць чарвякі, а пад падлогай пацукі бегаюць, разумееце? І грузуць ту падлогу па начах, так што ты спаць не можаш. Ось. Таму тут Марыя, канешне, цалкам не правая. Ну, я спадзяюся, я даў дастаткова разгорнуты адказ на ваше пытанне. Дзякую, Валера, за такое пытанне цікавае, не было цікава на яго адказаць. 19 чалавек нас глядзіць. Вось. Такія мае думкі. Так, ну, сябры, дзякуй вялікі ўсім, хто быў. Я думаю, я выказаўся па ўсіх тэмах. Калі яшчэ ёсць пытаннячкі, задавайце. Но я бачу, пакуль што няма. 20 чалавек. Вау, аншлаг. Штосьці малавата, на мінулым стрыме болей было. Мусіць... я зразумеў, чым справа. Добрае надвор'е, сонейка. Цёпла. Ну, якія стрымы, які Мікола дзедок? Трэба выходзіць на вуліцу, грэцца на сонейкі, гуляць з сябрамі, са знаёмымі, сядзець у кавярнях. Што я, да прыкладу, і зрабіў сёння. Крышачку. Хаця я, звычайна, цэлы дзень рыхтуюся да стрыма, але так выпала сёння патусавацца крыху ў горадзе. Так, сябры, дзякуй аграмадны. Владимир Кісляк прыйшоў. Так, дзякуй. Дзякуй аграмадны ўсім, хто наведаў гэты стрым. Я яшчэ раз нагадваю, што мне патрэбная ваша падтрымка. Яна рэальна мне патрэбная і рэальна дапамагае мне сягаць большай аўдыторыі. Калі ласка, заглядзіце ў апісанні і падпісвайцеся на Patreon все. Хто хоча даваць грошы мне, хто не хоча, просто падпішыцеся, каб не прапускаць, каб злосныя ці алгарытмы не пакінулі вас без маіх тэкстаў і відосаў. Сябры, я ўсіх вас абдымаю, всіх вельмі люблю. Калі ласка, мацуйцеся, умацоўвайце давер, захоўвайце сацыяльныя сувязі, не сварыцеся з беларусамі, з небеларусамі таксама не сварыцеся, па мажлівасці захоўвайце супакой, верце і будьце ўпэўненыя, што ўсё абавязкова будзе добра. Дарогу асіліць той, хто ідзе, а мы ідзем ужо досыць доўга, значыцца,
мэта наша не так далёка, як хацелася б нашым ворагам. Дзякую вам вялікі, што паслухалі мяне, што прыйшлі. Вельмі рады працаваць для вас. Жыве Беларусь! З вами быў Мікола Дзедок, як звычайна. Жадаю вам дабра і крытычнага мыслення. Да сустрэчы на